Асаблівасць сёлетняга конкурсу ў тым, што ў майстэрстве спаборнічаюць не толькі навучэнцы устаноў прафесійнай адукацыі, але і майстры вытворчага навучання. Мастера, которые ведут преподавание учащихся, должны, естественно, шагать в ногу со временем, отслеживать технологии современные. Ну и детям, конечно, тоже важно, когда мастера участвуют в подобного рода соревнованиях. Именно в 2019 году было принято решение на заседании творческой группы, что принимать участие будут мастера более молодого поколения. У рамках конкурсу майстрам вытворчага навучання неабходна было абклеіць шпалерамі стандартны пакой у студэнцкім інтэрнаце. Заданне для навучэнцаў складалася з трох модуляў: абклейванне паверхні шпалерамі з зададзенымі памерамі, выкананне жорсткай фрэскі без прымянення малярнага скотчу і іншых прыстасаванняў, толькі аловак, лінейка, фарбы і пэнзаль. Хатняе заданне – любы малюнак на трафарэце. Сложность задания выполнения есть, как бы дети волнуются, как бы не так, как было, как дома они тренировались, а здесь уже мы видим, что ну, как бы ребята напряженное такое состояние, переживают, как бы где-то что-то не получается, уже видишь, как дома получалось, как бы более качественнее и лучше. Па адзнаках журы адрыў па балах паміж удзельнікамі быў мінімальны. Сярод майстроў вытворчага навучання лепшай стала Ірына Вялічка, якая прадстаўляе Пінскі дзяржаўны прафесійны ліцэй будаўнікоў. А сярод навучэнцаў перамога дасталася Яўгену Барысюку з Брэсцкага дзяржаўнага прафесійнага ліцэя будаўнікоў. Во-первых, было очень сложно, потому что были все на равных. Я как бы смотрел на других, сам не успевал тоже. Ну, как бы делал на качество, старался и пытался успеть за остальными. Сложность была довольно-таки сложно каждый элемент выводить. Мне очень все понравилось, и организация, и подготовка помещения, где мы клеили обои. Ехала на конкурс, первое, второе место, я думала, что будет за мной. Но все-таки первое, я очень этому рада. Нягледзячы на тое, што ў кожнай прафесіі існуюць кваліфікацыйныя характарыстыкі, школы прафесійнага майстэрства адрозніваюцца нават па рэгіёнах. І любыя спаборніцтвы – гэта, перш за ўсё, магчымасць абмяняцца вопытам. Вольга Мялюсік, Людміла Салзна, Аляксандр Тыманскі, тэлерадыёкампанія «Брэст».